Добрый вечер. Пропануем вашей увазе новины по-белоруску и без цензуры. С вами Ольга Старостина. Распочинаем «Объектив». Европейские гульни стали золотыми. Это как бы не нам решать, сколько нужно на это тратить, поэтому потратили и потратили. На спортовую импрезу выдали больше за чверть миллиарда долларов. Люди супрать, а депутаты за. После универа я вот сейчас, если пойду, то я потеряю почти все знания, которые я получил. Мне армия ничего не даст. Палата представников подтримала законопроект о призыве у войска. 540 миллионов рублей. Столько, поводле Министерства финансов, выдаткавала Беларусь на спортовую импрезу. Те настолько мы богаты, каб больш за чверть миллиарда долларов тратить на гульни. Каб яны окупились, а каждый из замежных гостей мусил бы потратить у Минску амаль 9 тысяч долларов, что замежники робить не спешаются. Так что такое европейские гульни? Инвестиция ти финансовая страта? Высветляла Юлия Цельпук. «Возьми Минск с собою» написано на пропонованной наведникам других европейских гульняў мапе. Унутры усе годные уваги объекты. А сярод трох фактаў пра Менск нічога пра стадыён «Дынама», затое пра будынак КДБ, што амерыканку не пабачыце праз Google Earth. Хаця з пункту гледжання фінансавага важна, каб турысты ведалі дарогу на пляцоўку другіх еўрапейскіх гульняў. Улады Беларусі выдаткавалі 540 мільёнаў рублёў на арганізацыю і правядзенне імпрэзы, паведаміў кіраўнік Мінфіну. Ці верне хоць частку? По выниках других европейских гульнев мы сможем оценить, на кольки узрос гандаль, на кольки выросло выкарыстанне послуг, туристичные прибытки городу. Коли з'явятся гэтыя дадзеныя, мы будем докладно ведать, кольки город зарабил. Палова гульнев уже за плячыма. Колькасть продаденных квитков на тротину отстала от плану. 160 замест 250 тысяч. И только каждый восьмый квиток набыли замежники. Журналіст і блогер Віктор Малішэўскі падлічыў, каб гульні акупіліся, кожны замежнік мае пакінуць у краіне каля 9 тысячаў долараў. З названай сёння Мінфінам сумы 40% пакрылі крэдыты Банку развіцця, рэшта – 266 мільёнаў рублёў – грошы падаткаплатнікаў. Можна за эти деньги построить не такую, как для президента Ждановичах, а шикарную городскую поликлинику. В Слонімскую поликлинику можно отдать деньги, у них там аврал. Украина так само есть 567 тысяч людей с инвалидностью, 160 тысяч шматдетных с низкими прибытками, да и полмиллиона из 9 живут за рысою бедности. Министр финансов супакоевая, спортовая импреза окупится. Гэта складана ацаніць у грошах, але гэта значна пашырае інвестыцыйную прывабнасць краіны. Такія масштабныя мерапрыемствы вельмі моцна спрыяюць таму, каб адкрыць краіну. Ці прыйдуць інвестары, судзіць рана, а вось топавых спартоўцаў на спаборніцтвы прывабіць не ўдалося. Таму на сённяшні дзень Еўрапейскім алімпійскім камітэтам для правядзення гэтых гульняў удаецца знаходзіць толькі зацікаўленыя краіны сярод дыктатарскіх рэжымаў, якія выкарыстоўваюць гэтую гучную назву «Еўрапейскія гульні» выключна для павышэння свайго ўнутранага рэйтынгу для сваёй электаральнай кампаніі. Еўрапейскія гульні – гульні другога, трэцяга разраду. Сярод відаў спорту не ўсе алімпійскія. Мы знаем, што лёгкая атлетика – это самая медалеёмкая отрасль спорта. И в втором месте как раз водные виды спорта. Поэтому, что они кричат здесь руководство. А насчёт денег, ну, конечно, высасывали, но не открыто у народа, а высасывали, примушали спонсоров, и они вынуждены были давать. Церемония открытия атрымалася, але будзе беларусаў магчымасць выбирать, куды накіраваць грошы. Не хватает тех же самых аппаратов медицинских, на образование у преподавателей очень низкие зарплаты. Да давайте тратить на культуру, вот честное слово. Это как бы не нам решать, сколько нужно на это тратить, поэтому потратили и потратили. Что зрабілі, застанецца, что пообяцалі, ці збудзецца. На фоне напаўпустых трибунаў міністр кажа пра невылічальна агромны імідж імпрэзы ў вачах замежнікаў. Але як пераканаць у гэтым іміджы сваіх людзей, у якіх забралі мільёны? Абы не апынулася, што забралі, ды прагулялі. Юлія Цельпук, Белсат. Пакуль краіна гуляе, эканоміка губляе. Прамысловасць працуе на склад. Паводле Нацыянальнага банку, за першыя 4 месяцы года непрададзеныя запасы гатовай прадукцыі павялічыліся на больш як 12%. Гэта 560 мільёнаў незаробленых рублёў.
Основная причина – это потеря конкурентоспособности белорусских предприятий. Мы знаем, что даже на российском рынке, где наша промышленность в основном сбывала свою продукцию, там потеряны, так сказать, объемы рынка по грузовым автомобилям, по комбайнам и так далее. Між іншага, праз тое, што прадукцыя застаецца на складах і не трапляе да канчатковага спажыўца, страты нясе і аб'ём транспартных грузаперавозак. Са студзеня да красавіка ён знізіўся на 4,5%. Агулам за гэты перыяд аптовае тавараабарачэнне краіны паменшылася на 0,6%. Растуць і запазычанасці прамысловых прадпрыемстваў. Доўг за крэдыты і пазыкі павялічыўся амаль на 10% ад пачатку года. За сотні 10 тысяч беларусаў падпісаліся пад петыцыяй супраць законапраекту, які прадугледжвае больш суворыя правілы прызыву ў войско. Але дэпутаты Палаты прадстаўнікоў не прыслухаліся да людзей і ў першым чытанні прынялі дакумент. Як новаўвядзенні адаб'юцца на лёсах моладзі, высвятляў Вітаўт Ціўчык. Абурэнне ў інтэрнэце не падзейнічалі. Сёння Палата прадстаўнікоў у першым чытанні ўхваліла папраўкі ў заканадаўства аб прызыве. Наперадзе другое чытанне, потым разгляд у Савеце Рэспублікі і потым подпіс Аляксандра Лукашэнкі. Але паколькі законапраект урадавы, то разглядаюць яго ў тэрміновым надзвычайным парадку. Часу да канчатковага зацвярджэння мала, хутчэй за ўсё усяго толькі 10 дзён. А гэта значыць, што восеньскі прызыў пройдзе ўжо паводле новых правілаў. Супраць законапраекту прагаласавалі 6 дэпутатаў палаты. Сапраўдны бунт, жартуюць у сеціве. 6 человек против, 7 не голосовало. При этом я, скорее всего, понимаю, что эти 7 человек, которые не голосовали, они в душе-то против, они просто боятся нажать кнопку. У грамадзянаў бунт віртуальны. Петыцыю, скіраваную супраць прыняцця законапраекту, учора падпісалі ажно 10 тысячаў чалавек. Што такое 10 тысячаў чалавек ад агульнай колькасці насельніцтва? У мяне іншая інфармацыя. Я ведаю, што ў нас больш за 40% тых, хто хоча служыць у войску. Ігар Мартынаў таксама дадаў, што закон не страшны. Маўляў, паступіў ва ўніверсітэт пасля вучэльні, павучыўся 2 месяцы, вазьмі акадэмічны адпачынак, схадзі ў армію, але ў апытаных намі студентаў іншае меркаванне. После универа я вот сейчас, если пойду, то я потеряю почти все знания, которые я получил. Мне армия ничего не даст. Просто забирает в своей жизни полгода, год, который ты мог потратить на то, чтобы как-то себя в жизни проявить. Ну, я даже не знаю, я как-то политическими такими вопросами не задаюсь. Я просто учусь в университете, у меня все устраивает. Бояться каких-то там истязаний, которые, возможно, возникнут. Бояться унижений. У кастрычніку 2017-го прызыўніка Аляксандра Коржыча знайшлі павешаным са звязанымі рукамі і майкаю на галаве на тэрыторыі часткі ў печах. Тады ж выявіліся факты дзедаўшчыны і фактычнага рэкету з боку сяржантаў ды афіцэраў. Годам пазней у Слоніме знайшлі павешаным Аляксандра Арлова з 2 слядамі ад вяроўкі на шыі. У абодвух выпадках родныя не прызналі афіцыйнага выраку пра суіцыд. Нікакой праграмы дзействі па выхаду армии из кризиса представлено не было. Такое ощущение, что я живу там в одной Беларуси, а Равков живет в другой. У него все хорошо. У него армия помогает сельскому хозяйству. Депутатка так само звертає увагу, что законопроект має антиконституционный характер. У приватности таким выглядит дозвол давать оттермінаванні студентам, которые едут учиться за межу поводле державного накирования, але не в інших выпадках. Надо дать молодым людям шанс, особенно те, кто очень хочет поступать, и почему нет? А таким образом им просто прерывают их мечту. Нават зараз не шмат добрых молодых спецов. Если вот 18 исполнить, пожалуйста, ну не ходите от армии. Я отслужил. Раз мы можем проводить какие-то игры, мероприятия большие, значит, мы можем в какой-то мере содержать небольшую контрактную армию. Я за то, чтобы люди развивались каждой в своей сфере. Аднак у адрозненне ад кантрактнага войска служба ў прызыве ў працоўны стаж не ўваходзіць. Вітаўт Ціўчык, Белсат. Страта ў свеце незалежнай журналістыкі. Сёння не стала Віктара Валадашчука, аднаго з лідараў рэгіянальнага грамадска-палітычнага друку, заснавальніка недзяржаўнай газеты «Слонімскай».
Віктор Валадашчук адышоў пасля цяжкай хваробы. Да апошняга дня заставаўся галоўным рэдактарам газеты «Слонімскай», якую заснаваў у 1997 годзе. Увесь час свайго існавання выданне зазнавала ціск з боку дзяржавы. Нават памяшканне даводзілася мяняць прынамсі 4 разы. У 2006 газету «Слонімскую» выключылі з распаўсюду Белпошты і Белсаюздруку і вярнулі толькі праз 11 гадоў. Але нягледзячы на ціск, газета працягвае друкавацца і сёння. Рэдакцыя «Белсату» глыбока смуткуе разам з роднымі і блізкімі Віктара Валадашчука. Матуля асуджаных паводле наркатычнага 328 артыкулу выйшлі на пікет у Мінску. Гэтыя жанчыны, як і прадстаўніцы руху «Маці 328», выступаюць супраць жорсткіх пакаранняў моладзі у той час, калі сапраўдныя наркадылеры беспакарана працуюць надалей. Эта группа мам не «Мачин рух», не «Наше право», мы отдельно объединились для того, чтобы искать справедливости и, значит, правды в судах и прокуратуре. У нас в Беларуси идет борьба не с наркоторговлей, а с наркозависимыми людьми. Их не пытаются лечить, их не пытаются рассоциализировать, им не пытаются найти работу. Их пытаются просто запечь в тюрьму, и чтобы они там надолго, долго проводили свое время. Пройдя через колонию, человек, особенно в молодом возрасте, приобретает такой страшный отрицательный опыт, который может действительно навсегда его заставить оказаться в этой среде и пойти именно по этой дороге. Ведь тому сотни и тысячи примеров. Но наше общество об этом не задумывается и считают почему-то, что если более жестокое наказание, значит, мы будем ограждены от этих людей. Ничего подобного. Эти люди вернутся к нам более ожесточенными. Заўтра сусветны дзень рыбацтва, але невядома, ці змогуць аддацца любімаму занятку рыбакі з Віцебску. Быць на беразе ракі Віцьба цяпер не надта прыемна, бо ў вадзе плавае дохлая рыба. Чаму адбыўся замор і як выправіць сітуацыю, высвятляла Ірына Дарафійчук. Брудная вада, у якой плавае дохлая рыба. Гэта Віцьба ў цэнтры Віцебску. Некаторыя эколагі вінавацяць у масавым заморы высокую тэмпературу паветра і плыткасць рэчкі. Из-за того, что воды небольшой уровень, водоросли начинают активно размножаться и расти. Сине-зеленые водоросли, которые потребляют кислород, в свою очередь, и накапливая зеленую свою массу, потом она разлагается. Когда она разлагается, вырабатывается углекислый газ. Тем самым в воде идет недостаток кислорода. Из-за этого происходит мор рыбы. У областным комитете природных ресурсов и аховы навакольного осяроддзя гэтую версию подтверждают лічбамі. Содержание кислорода было, допустим, в районе ресторана «Северная столица» 0,9 миллиграммов на литр, при норме более 6. Но сейчас вот мы отбирали вчера, еще там результаты не готовы, но предварительно говорят, что уже кислород повышается. Ситуация нормализуется, но она нормализуется так бы в естественных условиях. Некаторыя віцябляне мяркуюць, што прычына замору рыбы можа быць і іншая, ды размяшчаюць у соцсетках здымкі, як у раку сцякае невядомая вадкасць зялёнага колеру. Гараджане думаюць, што рыбу мог атруціць нейкі выкід. Сергей Калаткоў тлумачыць, што фота яшчэ не ёсць доказам забруджвання. В первую очередь, если вы увидели, вот, как на фотографии, что-то непонятное, несвойственное для природы, взять небольшую емкость и набрать эту воду для того, чтобы отдать на экспертизу. Можно, это первое, что сделать, чем может сам человек независимый. Второе, конечно, сообщить в экологию, вызвать на это место экологов или подключить сюда зеленый дозор. Каб дапамагчы рацэ аднавіцца, трэба абкасіць берагі ды тэрмінова пачысціць раку, каб не працягвалася раскладанне водарасцяў і рыбы. Ці плануюць такія захады гарадскія ўлады, даведацца не ўдалося, бо праз тэлефон кіраўнік гарадской інспекцыі прыродных рэсурсаў недасяжны, а ў прыёмнай тлумачаць, што ён на нарадзе. Ірына Дарафійчук, Белсат. Адпачынак на возеры ў спякотныя дні стаў недасяжным для некаторых жыхароў Віцебшчыны. Людзям забаранілі наведваць добра ўпарадкаваны пляж у вёсцы Малыя Лёдцы. Цяпер вяскоўцы і жыхары Віцебску вымушаны карыстацца недагледжаным дзікім пляжам. Чаму людзей пазбавілі ўлюбёнага месца адпачынку, высвятляла Галіна Бакунчык. Пляж возера Шевіна звыкла месца адпачынку для жыхароў вёскі Малыя Лёдцы і віцябляну.
Да абласнога цэнтру каля 20 кіламетраў чыгункай, але ў самую чэрвеньскую спёку праход да упарадкаванага пляжу загарадзілі. Да дзікага берагу 5 кіламетраў праз лес. Да этого неудобна, конечно, даже транспорта нету, ад станцыі невозможна дабрацца. У горадзе дзецца некуда. Мы всё время приезжалі в Лётцы аддыхаць санаторыі, туда там движэнне перекрытае, сейчас нельзя приезжать. Ну, абходзімся эці, потому что дзеці маленькія, кожны выходной выезжаем. Не очень-то удобно с того берега вокруг ходить, когда есть рядом пляж хороший. Столько лет он существовал, я знаю, там и лодочная станция была, катамараны. Люди сюда приезжали, отдыхали из города, откуда угодно. Не знаю, как-то так им позволено было закрыть. Я, например, против этого. Санаторый Лётцы атрымаў узбярэжжа возера ў арэнду, усталяваў агароджу і наладзіў праз сваю тэрыторыю прапускны рэжым. Адміністрацыя санаторыю дзейнічае законна і ў інтарэсах сваіх адпачыннікаў, чаго нельга сказаць пра мясцовыя ўлады, кажа грамадская актывістка. Простыя людзі, віцебчане, которые туда приезжают, там отличное сообщение, то есть поезда, вот они приезжают, и им нет места. Ну как же так получается? И кого в этом винить? Естественно, санаторий делает все по закону. И они смотрят этот пляж, и все доглежено. Однако для людей простых там места нет совершенно. У забароне карыстацца упарадкаваным пляжам не бачыць праблемы ў лячанскім сельскім выканкаме. Тут спрабуюць хаця б зняць забарону на праход праз тэрыторыю і толькі для мясцовых жыхароў. У нас на районе хватает общественных пляжей и как это мест отдыха официальных, то с спасателями, со сводом, со всем остальным, ну, кроме Лепчанского озера. Для прохода и так далее вопросы решают сегодня для жителей, для местных. Мы список местных граждан отдали, и все. Калектыўны зварот да ўлада ўсіх узроўняў, пад якім грамадскія актывісты збіраюць подпісы, утрымлівае адно патрабаванне – вярнуць пляж возера Шэвіна для агульнага грамадскага карыстання. Галіна Абакончык, Белсат. Іншая, але таксама пляжная праблема ў сталіцы. У Мінску застаўся толькі адзін пляж, дзе санстанцыя дазваляе купацца без абмежаванняў. Вада ў вадаёмах цвіце, што можа нашкодзіць здароўю купальшчыкаў. Але ці зважаюць мінчукі на папярэджанні санстанцыі? Працоўны дзень на пляжы, але без купання правяла Марыя Грыц. Камсамольскае возера – улюбёнае месца для адпачынку мінчукоў. Паводле санстанцыі плаваць тут небяспечна, аднак шыльду пра гэта нідзе няма. Сюды прыходзяць паасобку і сем'ямі, і пра абмежаванне купання ніхто не ведае. Вот вы знаете, вот сообщение впервые только от вас услышал. Очень удивлен, очень расстроен, как бы, и переживаю, на самом деле, люблю вот отдыхать на свежем воздухе, плавать, загорать. Первый раз от вас слышу, нигде ни информации никакой, ничего нет, поэтому, ну, купаться не буду, здесь... Душ есть. Я специально подошла, посмотрела, информации нет. Паводле інфармацыі санітарнай службы, праверку не прайшло ажно 20 гарадскіх пляжаў з 21-го. Сярод іх і Мінскае мора, і Снянскае вадасховішча, ды іншыя. Толькі на пляжы номер 5 у Драздах можна купацца. Аднак інфармацыя ёсць не ва ўсіх. Официальные бумаги о том, что запрещено в каких-то местах купания, официально не приходил. Все равно купаются, меньше народу не становится, может даже больше становится. Звычайно, водоемы закрывают по крысе, повод для изменения экологичной ситуации. Все лето ж обмежевали купание амаль во всех. У нас было мало дождев, у нас были высокие температуры, и они содействуют тому, что у природных водоемах вельми хутко размножаются бактериальная флора, так называемые микроорганизмы, которые могут выкликать розныя захворванні. На сайце санстанцыі інфармацыя пра бяспечнасць мінскіх вадаёмаў была ў панядзелак, а ў аўторак ужо знікла. Удакладніць сітуацыю можна праз тэлефон. Санітары правяраюць стан пляжаў кожны тыдзень і могуць падоўжыць альбо прыняць абмежаванне на купанне. Улічваецца не толькі якасць вады, а таксама прыбіральня, дарог і іншае. Калі вы не хочаце пашкодзіць сваё здароўе падчас адпачынку, загадзя правяраць інфармацыю аб стане пляжу. Марыя Грыц, Белсат. Не надто пляжное надворье обещают завтра синоптики. Может быть, град и залива. Где докладно задождить, побачим у прогнозе надворья. Я ж на этом развитываюся. Дякую, что вы с нами. До встречи о 21-й завтра.